Мікіта Гамола аб выбары навучальнай установы пасля заканчэння 11 класа доўга не думаў, аддаў перавагу каледжу сувязі. Немалаважную ролю адыгралі добрыя водгукі знаёмых выпускнікоў. У меня в колледже училось много знакомых и много друзей, поэтому я вот именно выбрал его. Специальность у меня вычислительные машины, системы и сети. Но я считаю, что эта специальность, она довольно прогрессивная, она прогрессирует, поэтому думаю, что в будущем она мне пригодится. Сёлета Брэсцкі дзяржаўны каледж сувязі ажыццяўляе набор абітурыентаў як на аснове агульнай базавай, так і агульнай сярэдняй адукацыі. Прыём заявак па выніках 9 класа ўжо скончаны. Гэты план набору каледжа склаў 135 чалавек. Это группы по специальностям вычислительная машина, системы и сети, монтаж и эксплуатация электрооборудования, сети телекоммуникаций, документоведение и документационное обеспечение управления и почтовая связь. По результатам приема документов проходные баллы в диапазоне от 7 до 8. Брэсцкі політэхнічны каледж ажыццяўляе набор вучняў па шасці профілях. Сёлета з'явілася навінка — спецыяльнасць будаўніцтва дарог і транспартных аб'ектаў. Па кантрольных лічбах прыёму разам з дадатковым наборам навучэнцаў у групу машынабудаўнічага юрыдычнага аддзялення плануецца набраць парадку 400 чалавек. Мы стараемся дать квалификацию рабочего того профиля, который сейчас очень востребованный на рынке труда. Поэтому технические такие специальности, которые дают возможность получить в будущем, вот, например, техник-электроник, это автоматизированное производство, это будущее любого промышленного сектора. Сёння навучанне ў каледжы не саступае ВНУ на падобных спецыяльнасцях. Менавіта таму кадры сярэдняй спецыяльнай адукацыі карыстаюцца попытам. К примеру, в Брестский колледж связи более двух человек на место подали абитуриенты на обучение по специальности монтаж и эксплуатация электрооборудования. Два человека на место желают поступать по специальности вычислительные машины, системы и сети телекоммуникаций в этом же учебном заведении. Энергетическое обеспечение процессов сельскохозяйственного производства — более полутора человек на место в Пружанском аграрно-техническом колледже. Зрабіць прафесійны выбар у бок той спецыяльнасці, якая стане правадніком для маладых людзей на працягу жыцця, крок перш за ўсё абдуманы. Ад выбару будучай прафесіі залежыць далейшы шлях у самастойнае жыццё. Юлія Селюк, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».